Правооборонцы признали журналисток Катерину Борисевич, Катерину Андрееву и Дарью Чульцову палітычнымі вязнями. Цяпер у спісе беларускіх палітзняволеных 143 прозвішчы. А сёння яшчэ 4 рабочых далучыліся да агульнанацыянальнай забастоўкі. У студыі Белсат мы абмяркуем усё самае важнае за сёння, 25 лістапада. З вами Аліна Кошык. Добрый вечер. Я вообще категорически против интеграции. Я считаю, что мы просто потеряем свою самостоятельность и станем частью России. Всегда говорится, один в поле не воин, да, нужно, чтобы все, люди-то поддерживают, но выходить-то не хотят, наверное. С такой АЭС хоть солнце гаси, без него согреемся. Не зря я люстру на 5 рожков купила. В каждой по лампе вкручу, такой Лас-Вегас будет. Учора выкралі, а сёння судзілі. Нашага калегу Ігара Ільяша суддзя Шабуня асудзіла на 15 сотняў. Афіцыйна за ўдзел у пікетаванні 26 кастрычніка, рэальна па сфабрыкаваных доказах. Жонка Ігара Катерина Андреева таксама наша сяброўка і каляжанка, фігурантка крымінальнай справы. Мы ўсе журналісты Белсату абураныя бяспраўнымі паводзінамі ўлады ў дачыненні журналістаў. Болей пра справу Ігара мы запытаем ягонага брата Вадзіма Ільяша. Вадзім, добрый вечер. Калі вы апошні раз бачыліся з Ігорам? С Игорем мы виделись последний раз за несколько дней, может быть, за сутки до всех этих событий. У нас, в общем-то, был такой выстроенный алгоритм связи, то есть я с ним созванивался. И поэтому, когда, в общем-то, он перестал выходить на связь, мы отреагировали достаточно оперативно и быстро, потому что было понятно, что выключены все его телефон, он был не в сети во всех мессенджерах. Поэтому, в общем-то, с момента того, как его задержали, до момента, как мы это обнаружили, прошло очень быстро времени. Я думаю, что там час-полтора, примерно так. Угу. Што вы пабачылі ў ягонай кватэры, калі прыйшлі туды? Когда я пришел, да, там на столе на кухне был протокол описи, по описи изъятой техники, причем на основании постановления от 20 числа. 20 число – это тот день, когда Екатерине Андреевой было предъявлено обвинение по 342 статье Уголовного кодекса Республики Беларусь. То есть, и когда показания в суде, Игорь изначально ворвались к нему в квартиру, открыли дверь, то есть не звонили, не стучали, открыли ключом, который, судя по всему, изъяли у Екатерины, и ворвались к нему прямо на кухне, и изначально сказали, что они пришли и изымают технику в рамках уголовного дела по Екатерине. Хотя в итоге изъяли технику Игоря, и до момента, пока его не привезли в РОВД, ему говорили о том, что к нему у них вопросов нет, и никакого обвинения ему не предъявляли. И только уже через несколько часов у него появилась вот эта 2234 знаменитая, и последующий суд сегодняшний. Ці гэта азначае, што гэта помста за прафесійную дзейнасць жонкі Кацярыны? Я думаю, что это не то, что даже прямо исключительно месть за деятельность Екатерины. Я думаю, что это в принципе политика выдавливания журналистов, свобода слова и так далее. Поэтому я не то, что думаю. Это, знаете, как у ежелеца, если неприлично подозревать, когда вполне уверен. Поэтому то, что сегодня я слышал, например, на суде, я просто исходил из логики
доказательств, доводов, которые предъявлял и предоставлял Игорь и его адвокат. И в этом Раскажите и вы падрабязней. Так, дакладна, вы сёння былі на судзе, мы ўжо ведаем, што Ігара асудзілі на 15 сотняў. Вось вы былі сведкам, былі на судзе. Раскажыце, як праходзіла расправа, што адбывалася і якія аргументы прыводзілі бакі. Я постарался для себя изначально занять позицию максимально нейтрально и просто слушать доводы обеих сторон, чтобы хотя бы для себя вынести какое-то понимание того, что здесь происходит. И я еще раз повторяю, доводы адвоката Игоря, сами показания Игоря, которые были очень логичны, очень понятны, и причем имели доказательную базу. В противовес этому были показания человека, засекреченного свидетеля, как у нас теперь это принято, то есть который 26 октября, так запомнил внешность моего брата, черты лица, как он сказал, при этом он не мог вспомнить ни одну деталь его одежды, ни, например, точно его рост, походку и так далее. Вот эти черты лица он хранил месяц, после чего он решил через месяц написать рапорт и найти его, и задержать. Опять же, самое главное несостыковка о том, что приводился в качестве доказательства биллинг мобильной сети. Было указано, что в течение 10 или 11 минут он находился на площади Независимости, после чего резко исчез. То есть, как мы понимаем, там мобильная сеть Самосоя, она как-то охватывает радиус около 4 километров. То есть, судя из этой логики, то есть 10 минут Игорь находился на площади, а потом и резко исчез с охвата мобильной сои. То есть он притопил, извините за жаргон, так за несколько минут, что покрыл расстояние в 4 километра. И если это так, то мир потерял великого чемпиона по бегу. Бачу, што вы не губляеце такі пазітыўны настрой, што таксама важна ў такой сітуацыі. А вось у якім настрою сёння ў судзе вы бачылі Ігара? Як ён трымаецца? Спасибо за вопрос. Я, в общем-то, привык Игоря видеть всегда. То есть чем в боевом состоянии и чем ситуация сложнее, тем более он мобилизован. И в этом плане сегодняшний день не стал исключением. Он держится очень хорошо, хотя, конечно, события прошедших дней, все, что связано с Екатериной, очень сильно переживается им. Но, как он сказал, это его осознанный выбор, профессию, в которую он пришел, это был осознанный выбор. Как он сказал, я буквально за сутки до этого его спрашивал, не думает ли о том, что ему надо покинуть страну в связи с этими событиями. Он сказал: Вадим, ты знаешь, это как солдат, который учился в военном училище, потом долго служил в армии, и наконец-то пришли те самые события, ради которых он отдавал жизнь и обучался этому, а я дезертировал. Поэтому, он говорит, этого не получится. Дзякую вялікі спадару Вадзім. З намі на сувязі быў брат затрыманага журналіста, нашага калегі Ігара Ільяша. Дзякую вам за ваш аповед, за тое, што расказалі. Мы будзем рабіць усё магчымае, што ў нашых сілах, каб дапамагчы і Ігару, а таксама Кацярыне Андрэевай і Дар'і, усім нашым затрыманым калегам. А цяпер прысуд Ігару Ільяшу пракаментуе ягоны адвакат Андрей Мачалаў. Прапаную паслухаць ягоныя словы. Я не согласен с постановлением суда, считаю, что оно незаконно. Мы его, разумеется, будем обжаловать по той причине, что там не было ни одного действительного доказательства вины Игоря Ильяша. И действительно даже тот единственный засекреченный свидетель, сотрудник Центрального РОВД, он не только сам себе противоречил, но в том числе противоречил всем письменным доказательствам в деле. Я полагаю, что это все-таки беспрецедентное незаконное постановление, а мы будем его обжаловать. Да, разумеется, было много довольно уже ставших стандартными процессуальных нарушений. Это и засекречивание данных свидетелей, его опрос в балаклаве в капюшоне, это производство судебного заседания путем видеоконференции. Протокол строго формально, процессуально он составлен верно, действительно, оспариваем только вменяемые административные нарушения. Это другие доказательства. Протокол был составлен правильно, процессуально, другие доказательства были составлены с нарушением. Там действительно были и противоречия, и исправления ручкой не оговоренные и так далее.
Сёння сайт нашай нівы пачаў працаваць на тэрыторыі Беларусі, але сотня рэсурсаў так і застаецца заблакаванай, у тым ліку сайт нашага каналу belsat.eu. Блакаванне інтэрнэт-парталаў працягваецца ўжо 3 месяцы. А вось 23 лістапада прыйшоў адказ на заяву рэдакцыі нашай нівы ад Міністэрства інфармацыі. Зацытую, у сувязі з ліквідацыяй парушэння заканадаўчых актаў Рэспублікі Беларусь загадваю аднавіць доступ да рэсурса НН-бай. Чаму насамрэч для нашай нівы зрабілі вынятак, абмяркуем з медыэкспертам Паўлюком Быкоўскім. Добрый вечар, спадароў Паўлюк. Вітаю вас. Вот з ліста Міністэрства інфармацыі вынікае, што рашэнне абмежаваць доступ да сайта прымала міжведамствая камісія бяспекі ў інфармацыйнай сферы пры Савеце бяспекі. Вось што гэта за орган такі, які зараз выступае ў ролі цэнзара? Ну, гэта не зусім функцыя цэнзара, гэта функцыя па вызначэнні інфармацыйнай бяспекі пры Савеце бяспекі. Так супадае. Яны таксама, напэўна, прымалі рашэнне аб адкліканні акрэдытацыі замежных журналістаў. Яны ж прымалі рашэнне пра тое, якім мусіць быць новы парядак. Это ўжо потым з'явілася пастанова Савета міністраў аб акрэдытацыі. Ну, гэта орган, які зараз займаецца абаронай статуса-кво, захавання кіроўнага рэжыма. Вось прычынай таго, што былі заблакаваныя шматлікія сайты, у тым ліку сайт нашай нівы, было тое, што, на думку ўладаў, яны негатыўна характарызавалі сітуацыю Беларусі пасля заканчэння электаральнай кампаніі і дыскрэдытавалі дзейнасць дзяржаўных органаў. Што ж змянілася сёння? Чаму аднавілі доступ, разблакавалі нашу ніву? Ці гэта азначае, што наша ніва пачала хваліць Александра Лукашэнку ягоныя дзеянні? Не, я не думаю, што тут трэба шукаць канкрэтную сувязь. Я мяркую, што склаліся так карты для нейкай аператыўнай гульні ці чаго-небудзь яшчэ. Гэта мае домыслы, гэта не інсайдерская інфармацыя, па якой трэба, каб з'явіліся ў тым ліку і плюсікі у кроках да паляпшэння сітуацыі. Ну, вот адзін з такіх плюсікаў. Гэта не значыць, што наша ніва стала лепшай ці горшай, ці што яе раптам упадабалі беларускія ўлады. Я думаю, што гэта не мае ніякага значэння. Калі б мы ўбачылі вяртанне ў друкарні Народнай волі, Свабодных новостей плюс, Белгазеты і так далей, то гэта таксама не значыла бы, што іх змянілася рэдакцыйная палітыка. Но пакуль што мы гэтага не бачым. Ці гэта азначае ўсё ж такі, што мы ў хуткім часе можам чакаць разблакавання іншых сайтаў і сапраўды вяртання ў друкарні, а таксама ў шапікі незалежных газетаў і незалежнага друку? Чакаць мы можам, але прагназаваць тут немагчыма, бо для такой гульні магчыма шмат розных паваротаў тэмы. Бо рашэнне з аднаго боку вядома, як можна выклікаць апладысменты з боку Еўропы, з другого боку вядома, што сілавікам шмат што не падабаецца з дзеянняў незалежных медыяў і наўрад ці яны будуць так гатовыя лёгка выпусціць з рук тое, што ўжо атрымалі. Таму я не думаю, што мы дакладна можам это прагназаваць. Але чакаць, што дзеля правядзення нейкага фармальнага ці імітацыйнага дыалогу ці сапраўднага дыалогу грамадска-палітычных сілаў у Беларусі будзе нейкая вольніца, ну, прынамсі фармальна, гэта было бы лагічна. Але як будзе на справе, ну, я не гатовы сказаць. Спадар Паўлюк, да чаго прывяло блакаванне асноўных незалежных рэсурсаў у інтэрнэце вось праз 3 месяцы? Як змянілася медыасфера Беларусі за гэты час? Напэўна, можам адзначыць тое, што расквітнеў Тэлеграм. Вось, а вы, як медыэксперт, як можаце прааналізаваць вось гэтыя змены ў медыарынку Беларусі? Ну, па-першае, гэта значыць, што нармальная мадэль зараблення грошаў на сайтах, якія заблакаваныя, не працуе. Там ёсць розныя спосабы абысці блакіроўку, з'явіліся люстэркі, але разам з тым, ну, пэўнае падзенне трафіку, ну, безумоўна, блакіроўкі выклікаюць. Вось. Другі момант,
вы ўжо зазначылі рост цікавасці да тэлеграма. Сітуацыя вымушае рэдакцыі стаць шматплатформеннымі і працаваць на тых платформах, дзе ёсць аўдыторыя. Калі раней рэдакцыя выбірала все-таки асноўнай платформай свой сайт, які ўжо навучылася манетызаваць. Ну і таму увесь час хацелі, каб людзі пераходзілі па спасылках. Зараз шмат якія выданні выкладваюць увесь контент у Telegram, Facebook і іншыя соцсеткі, якімі карыстаюцца. І гэта таксама адказ на сітуацыю. Але гэта не тая сітуацыя, якая комфортная для рэдакцыі, бо рэдакцыя гэта не толькі распаўсюд інфармацыі, гэта не толькі грамадска-палітычная інфармацыя, гэта яшчэ і бізнес. А вот для бізнеса такі вымушаны пераход на шматплатформеннасць дае пэўныя мінусы. Таму рэдакцыі даволі часта зараз звяртаюцца па дапамогу, збіраюць грошы ці штосьці падобнае. Я не кажу пра канкрэтную рэдакцыю, я кажу пра тое, што гэта стала распаўсюджана для шмат якіх праектаў. Цяжкасці з працаю маюць незалежныя журналісты ў Беларусі, але таксама цяжкасці маюць і замежныя журналісты. І вось акурат сёння амбасадар Расіі ў Менску Дмітрый Мезенцаў заклікаў акрэдытаваць замежных журналістаў. Цытую: «Журналісты з Расіі не павінны мець праблемаў з атрыманнем акрэдытацыі Міністэрства замежных справаў Беларусі для прафесійнай і свабоднай працы ў краіне». Што значыць гэтая заява расійскага амбасадара? Расійскае знешнепалітычнае ведомство мусіць рэагаваць на тое, што іх журналісты не абароненыя ў Беларусі. Роўна так жа, як рэагуюць прадстаўнікі іншых краінаў. Але паколькі ў Беларусі з Расіяй найбольш паглыбленыя адносіны, мы быццам бы знаходзімся в адной саюзнай дзяржаве, то паважаць правы расійскіх медыа у Беларусі павінны. І тут мы бачым, што ёсць праблема. Праўда, на практыцы вядома, што прадстаўнікі расійскіх праектаў прынамсі не так доўга знаходзяцца пасля затрымання, іх звычайна хутчэй адпускаюць, чым прадстаўнікоў беларускіх медыа ці медыа, якія былі акрэдытаваныя раней у якасці прадстаўнікоў іншых краінаў. Гэта сітуацыя Бог няроўна дзеліць, але разам з тым гэта нармальная сітуацыя, калі Міністэрства замежных спраў той або іншай краіны адстойвае інтарэсы свайго бізнесу і ў дадзеным выпадку медыа. Дзякуй вам вялікі за ваш каментар. З намі на сувязі з Менску быў медыэксперт Паўлюк Быкоўскі. Дзякуй вялікі. У паслявыбарчы час публічныя відэазвароты розных прафесійных групаў беларусаў сталіся нярэдкасцю. Моцныя, пранізлівыя і кранальныя. Сёння свой зварот апублікавалі і сучасныя паэты Беларусі. Зразумела, у вершаванай форме. Мы, сучасныя паэткі і паэты, дзякуем усім, хто падтрымалі і працягваюць падтрымліваць забастоўку, а таксама аказваюць супраціў любым іншым мирным способом. Кожному смелому человеку, коллективу, бизнесу. Литература больше нас стоит на правду и справедливости. Сопротивляться злу. Змагацца за найвышэйшыя чалавечыя каштоўнасці. Дзякуючы вам, гэта не проста словы на паперы. Вы нашы героі і гераіні. Тут, где отвешенную песню пеет Беловежа, и земля и небеса вокруг с поширением. Бай. Мы выходим на улицу у червоной и белой одежды. И штодня адчуваем что это уже край. Нас гэты год пазнаёмім з сабой з суседам. Мы вастрыць пачалі не секеры, свае радкі. І калі небяспека ратуюць глыбіні, мы ведаем, у глыбінях не будзе страшна, бо дно не ўракі. Тут людзі без зброі насупраць людзей без пагонаў. І літары СОС замест абарванага «жы». Лятуць у эфір з адключаных тэлефонаў, з краіны, якой мы сталі баяцца жыць, з краіны, якой мы хочам застацца жыць.
У Беларусі штодня павялічваецца колькасць звольненых па палітычных матывах. Інстытут гісторыі Акадэміі навук не працягнуў кантракт ужо 5 гісторыкам. Працягваюцца звальненні і ў медычнай сферы. Пад прэс рэпрэсій трапіў і наш сённяшні госць Мікіта Старавойтаў, фізіятэрапеўт, які працаваў з найлепшымі спартоўцамі краіны. Сёння ён палітуцякач. Добрый вечар, спадару Мікіта. Гучыць гэта страшна, палітуцякач. Напэўна, ніхто бы не хацеў быць на гэтым месцы. Як склаўся ваш лёс? Что привело до того, что вы были вымушены покинуть краину? Добрый вечер, спасибо, что пригласили. Ну, я могу сказать, что если бы жизни ничего не угрожало, я бы, собственно, сюда бы не приехал. История банальна. Нет, не банально. Ну, для Беларуси уже банально. Были задержания, 2 административных ареста, и под конец, собственно, завели уголовное дело. Ну, это вы так вельмі скарацілі всю гэтую гісторыю. Вы ж ўсё ж такі чалавек, які прафесійна працаваў са спартоўцамі. У вас была цудоўная праца, вы працавалі з нашымі біятламістамі, з шматлікімі зборнымі. Вось на вас ціснулі ў працы за тое, што вы выхадзілі на акцыі, напрыклад, за ваши палітычныя погляды? Я бы сказал, что да, но это было так неоднозначно, потому что с одной стороны, я подписал письмо от свободных спортсменов, и со мной хотели поговорить, но там на тот момент меня не было на работе. Вот. В дальнейшем хотели, чтобы я подписал дополнительный контракт, который юридически не имеет никакого веса. Ну и после этого начались какие-то разговоры: Никита, давай подпиши, ты же понимаешь, что это надо, это ничего не значит. Вот. Ну и как-то я до последнего старался отстаивать свою позицию. Ну на что главный тренер команды, со мной разговаривая, сказал, что при любой ситуации, выгодной министерству, тебя просто возьмут и уволят по статье. Ну, вот. Поэтому я бы сказал, да, что натиск какой-то был, но он был такой неоднозначный. А вось што стала гэтай апошняй кропляй, што ты вырашыўся пакінуць краіну? Ну, начнем с того, что я ходил на марше и очень активно участвовал, старался поддерживать. Вот. И я ведаю, што ты нават дапамагаў тым скатаваным людзям, тэйпіраваў іх, там праводзіў там нейкія сеансы, так, фізіятэрапеўтычныя, каб дапамагчы тым людзям, якія зазналі катаванне і рэпрэсіі. Было и такое. Мы с друзьями-медиками, которых, к сожалению, я не могу назвать по определенным соображениям, что на них тоже будет заведено, скорее всего, уголовное дело липовое. Вот, но да, мы вот с друзьями занимались восстановлением людей, потому что, ну, это малое, что мы могли сделать. Я могу сказать, что задержали на тот момент, когда уже прошел воскресный марш. Последний это был еще октябрь. Вот. Если, может быть, помните, тогда якобы закидали камнями центральное РУВД. Вот. На следующий день мы там с моей девушкой пошли на марш мудрости, и после там 3 часов, наверное, мы там погуляли, посидели в кафе, нас просто около дома фактически забрали, была, видимо, у них наводка какая-то. Ну и привезли в РУВД, и там уже начали составлять, кроме административного правонарушения, опять же таки липового, начали составлять и уголовное дело. Якобы я являюсь организатором массовых беспорядков. Ну вось скажи правду, ты з'яўляешься организатором массовых беспорядков? Что ты организовывал? Что я организовывал? Да ничего. Я себе спокойно работаю. И все-таки я один из тех многих людей, которые пытаются отстаивать свою гражданскую позицию. Забрали голос, собственно, поэтому я думаю, что как я, так и многие люди начинают выходить на улицу и высказываться. Пасля таго, як на цябе завялі гэтую справу крымінальную, якія думкі прыйшлі ў галаву, што ты пачаў рабіць?
Да, мысли были простые. Зная, как вообще работает вся система изнутри, там я же изучаю эту всю информацию, которая есть в интернете. Я решил, что нам надо собраться и в короткий срок уехать просто из Беларуси. Очень интересная тоже такая ситуация получилась. Изначально мне шили уголовное дело по организаторству, а по факту, когда передали в Следственный комитет, я уже якобы на трассе в совершенно другой день раскидывал шипы, вот, и мешал проезду. Може, у їх там сторонки, ведеш, переплиталися розних справ, і там, ведеш, твой листик пішов туди. А там уже і ще без туди. разницы, в принципе, да. Такое дело. Главное пришить. І що у зв'язку з гэтымі шипами? Ну и что? И вот проводили обыск у матери, как оказалось, в тот момент, когда мы уже были в аэропорту и проходили паспортный контроль. Вот. Я с матерью связался, она сказала, что у меня обыск, не могу разговаривать. Ну и там час был, конечно, у нас очень напряженный, тяжелый, потому что там бегали какие-то непонятные люди, и ну, как нам показалось, ну, это люди были в трико одеты, ну, стандартные тихари наши белорусские, вот эти вот красавцы Чукчурика нашего. Вот. Ну, и думали, что до последнего нас заберут или снимут с рейса. Ну, а все обошлось, и мы вылетели сюда, прилетели. Так, ви приземлились у Варшаві. І як тут склався ваш лёс? Меня курировал Ливончик, вот мы с ним общались, и вот ему спасибо большое, и Центру белорусской солидарности, потому что вот они, конечно, очень хорошо помогают в юридических моментах, они курируют, и вот в дальнейшем я буду сейчас подаваться на беженство, и я думаю, что мы с ними еще будем сотрудничать. Я ведаю, што вы ўжо пачалі працаваць і цяпер дапамагаеце беларусам і не толькі беларусам у Варшаве працягваеце прафесійную дзейнасць. Да, все верно. Место говорить не будем. Вот. Кто захочет, тот знайдет. Да, тот найдет. Но да, и достаточно большое количество белорусов ко мне сейчас приходит, откликнулось. И многие даже выражают слова поддержки. Ну, консолидация, одним словом. Ці вы маеце кантакт зараз з тымі людзьмі, якія засталіся на Беларусі, са спартоўцамі, з якімі вы працавалі? Вось, ці падтрымліваюць яны вас нейкім чынам, ці все оборвалося, як вы з'ехалі? Ну, я, конечно, не хотел поднимать эту тему, раз уж вы спросили. Минимальное количество спортсменов все-таки меня поддержало, к моему большому сожалению. Некоторые, возможно, бы и хотели что-то сказать, но, видимо, они боятся очень сильно за свои места, за свои зарплаты. Ну, у каждого своя судьба, так сказать. Вот, поэтому я не могу осуждать сейчас, хотя было очень обидно в какой-то момент. Зразумела, тым не менш ёсць таксама пэўнае кола спартоўцаў, якое выйшла насупраць гэтай сістэмы, якія стварылі вось гэты фонд, таксама спартовай салідарнасці, якія спрабуюць даць магчымасці беларускім спартоўцам трэніравацца за мяжой, ці можа вы з імі ў кантакце? Да, поддерживаем контакт с некоторыми ребятами, даже веду какую-то переписку. Ну, конечно, вот благо, что есть такие люди, потому что я очень долгое время думал, что все-таки спорт это те люди, которые подневольные, все-таки, которые только заботятся о себе, о своем благе. Вот. Оказалось, что нет, у нас их немного, но это качественные спортсмены, и в дальнейшем к счастью, если получится вернуться в страну, я бы хотел бы, конечно, вот с ними, именно с ними сотрудничать и их восстанавливать, потому что ты, когда работаешь с людьми, с телом, это вот ты даешь часть себя, и отдавать их людям, которые не заслуживают, это да. Сапраўды, гэта абмен энергіі, так, і гэта вельмі важна. Дзякую вам вялікі за вашу пазіцыю, за вашу працу. Такія людзі, як вы, такія, як нашыя спартоўцы, якія падтрымліваюць змагання Беларусі, гэта сапраўды гонар нашай нацыі. Дзякую вялікі, ўсяго вам добрага. Спасибо большое. Жыве Беларусь. Жыве. З
нами у студыі быў Мікіта Старавойтаў, былы фізіятэрапеўт жаночай алімпійскай зборнай па цяжкай атлетыцы. А сёння яшчэ 4 рабочых далучыліся да агульнанацыянальнай забастоўкі. Машыніст бярозаўскага рудніка Маргарыта Осіпава з Беларуськалію, аператар тэхналагічных установак Іван Лянкевіч на нафтане, майстар Сергей Рулінскі на УВП Ніва Холдинг, а таксама машыніст Александр Жардзеў на Менскім электратэхнічным заводзе. Стачка расце кожны дзень, але тэмп, канешне, не вельмі высокі. Мы запыталіся ў жыхароў Віцебску, ці такім чынам рабочыя змогуць дамагчыся сваіх патрабаванняў. Забастовки страна обнищает, никому не надо. Всё. Ну а что может быть, если 2-3 человека выходят, остальные не выходят? Всегда говорится, один в поле не воин, как бы, да, нужно, чтобы все, ну как бы люди-то поддерживают, но выходить-то не хотят, наверное. Волна уже утихла, мне кажется, общая волна такого внутреннего протеста. Как бы кто еще имеет время, может, выходит. А в основном же люди уже как бы, не то что смирились, а живут дальше, продолжают жить, несмотря ни на что. Я не знаю, никуда не хожу вроде. Не интересуюсь, собственно. В деревне далеко живу, там у нас, знаете, вроде особо не слышно ничего. Я вообще против забастовок. Надо работать. Потому что это бесполезно. Потому что людей, которые за Беларусь, больше. Вот и все. Это вообще ужас, что творится, потому что, я не знаю, я этого не участвую, и когда я смотрю люди, что они в этом участвуют, меня прям... Зачем это делать, я не понимаю. Депутатка Мінгарсавету супраць узорнага парадку. Вольга Цісакова адправіла зваротнае імя старшыні Мінгарсавету Андрэя Бугрова, у якім папрасіла прызнаць несапраўдным рашэнне Мінгарсавету аб зацвярджэнні комплекса дадатковых мерапрыемстваў. Нагадаем, што гэтым дакументам у ліку іншага зацверджаны спіс тэрыторый, на якіх будуць наводзіць так званы узорны парадак. Менскія ўлады маюць намер узмоцнена кантраляваць тэрыторыі, якія схільны ўплыву дэструктыўна настроеных грамадзян з дапамогай камунальнікаў, міліцыі і дружыннікаў. З намі на сувязі дэпутатка Вольга Цісакова. Добрый вечар, Вольга. Здравствуйте. Расскажите, з чым звязаны ваш зварот і чаго вы імкнецеся дамагчыся? Все, я думаю, достаточно очевидно и понятно, потому что тот комплекс мероприятий, который был принят большинством голосов на предыдущей сессии, внеочередной на прошлой неделе, был неправомочным. Это решение было неправомерным, оно прошло с нарушением внутреннего регламента работы Мингорсовета и, в принципе, является прямым нарушением конституционных прав и свобод граждан. Я не могла его не оспорить. Ці вы лічыце на тое, што да вашага голасу прыслухаюцца? Я очень на это надеюсь, потому что мне в первую очередь и жителям округа, по которому я прохожу депутатом, я думаю, в принципе, минчанам не безразличен официальный ответ властей города. Ну, апошнім часам мы атрымліваем вельмі шмат афіцыйных адказаў, але гэта хутчэй, чым адказы, такія афіцыйныя адпіскі. Мы ведаем, што не ўзбуджаюцца крымінальнай справы па вельмі відавочных прыкладах гвалтаў, катаванняў і так далей, нават забойстваў. Вось тут справа, скажем, менш цяжкая, але тым не менш вельмі важная, бо дваравая актыўнасць, асабліва ў Менску, проста расквітла апошнім часам. Вось чаму вельмі важна падтрымаць гэты дваравы дух менчукоў? Я думаю, здесь не сколько важно поддержать именно этот дух, то настроение, которое происходит во дворах, сколько нужно напомнить то, что если власти упирают на законность своих методов, то пусть, пожалуйста, выполняют законы, которые они сами написали и сами предложили в полном их объеме. Потому что, знаете, очень странно получается, что как-то избирательно они подходят ко многим вопросам. И если я не могу открыто
к чему-то призывать, то это не значит, что я не могу оставаться в стороне, когда они действительно нарушают, я повторюсь еще раз, то, что они написали сами. И внутренние документы, которые утверждены Советом, в первую очередь касаются работы Совета. И это Совет должен указывать на их несоответствие. Гэта сапраўды слушная заўвага, і вельмі хацелася б, каб ваш голас быў пачуты уладамі таксама. Але вось ці сярод дэпутатаў, вашых калегаў ёсць тыя, якія падтрымліваюць вашу пазіцыю? Да, было направлено ранее обращение еще одного депутата, и в перечне вопросов, которые он задал, как раз и фигурировал момент об отмене этого решения. Я, наверное, просто сделала на нем больше акцент и, скажем, более подробно расписала причины, по которым они должны его отменить. Але вось ці агулам дэпутаты Менгарсавету, з якімі вось вы працуеце, яны маюць адзінства і падтрымліваюць уладу? Ці ўсё ж такі ёсць тыя людзі, якія, ну, можа, пакуль неафіцыйна, але тым не менш нейкім чынам спрыяюць тым зменам, якія зараз адбываюцца на Беларусі? Я думаю, в Мингорсовете хватает людей адекватных, разумных. Другой момент о том, как они готовы открыто выражать свою позицию или не готовы. Но здесь дело лично каждого, у всех свои риски, каждый для себя это оценивает. Дарэчы, вы таксама ініцыявалі працэдуру свайго адклікання пасля падзеяў жнівеньскіх у Беларусі, але ўсё ж такі жыхары вас падтрымалі, каб вы засталіся дэпутаткай, каб вас не адклікаць, каб вы працавалі далей. Вось як вы сябе адчувалі, калі вось сапраўды пачулі сапраўдную волю народа, так, што за вамі стаяць сапраўдныя людзі, якія гатовыя вас абараняць? Совершенно непередаваемое ощущение, потому что такое ощущение было, что у меня прошли вторые выборы. То есть мы повторили по факту предвыборную кампанию. Вместо пикетов у меня были встречи с гражданами прямо во дворах, в районах. Мы собирались, было очень много. Было много обсуждений, дебатов, и было даже самое настоящее интернет-голосование, где, да, абсолютное большинство высказалось против моего отзыва. То бок у гэтым і ёсць такі сапраўдны сэнс дэмакратыі, сапраўднага падліку галасоў і сапраўднай народнай падтрымкі. Да. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Менску была дэпутатка Менгарсавету Вольга Цесакова, якая змагаецца за тое, каб улады выконвалі законы ў нашай краіне. Дзякуй вам вялікі. Тым часам, чым шырэйшыя санкцыі захаду супраць людзей Лукашэнкі, тым шырэй нелегітымны прэзідэнт раскрывае рукі ў абдымку з крамлёўскімі сябрамі. Сёння Сергей Лаўроў прызямліўся ў Менску заўтра запланаванай сустрэчы з Лукашэнкам і Макіем. Белсад жа запытаўся ў меншыкоў, якой будзе нашая з вамі будучыня, калі паглыбленая інтэграцыя ўсё ж адбудзецца. Главное в этом союзе сохранить свою самостоятельность. Самостоятельность, несмотря ни на что, чтобы был суверенитет не нарушен. Никто не может знать это. Но, скорее всего, все будет в порядке. В политическом плане, я думаю, мы потеряем суверенитет, но в национальном сознании своем мы останемся белорусами. Да и не будет Беларуси. Вот и все. Она уйдет как северо-западный край. Беларусь должна быть самостоятельной, независимым государством. Вот, и она должна, люди должны сами, государство должно выбирать для себя путь развития. Вот. И никаких манипуляций извне никакие страны не должны производить над Беларусью. Я против этой интеграции. Я вообще категорически против интеграции. Я считаю, что мы просто потеряем свою самостоятельность и станем частью России. Мы уже и так, в принципе, большое количество времени зависимы от России. Поэтому я не думаю, что судьба белоруса как-то явно, заметно изменится. Мы стратим нашу независимость. Это главное,
то, что у народа есть. То есть зависеть от России, от Владимира Владимировича Путина, мы превратимся в губернию, так же, как та же Чечня, так же Приморский край. Мы сейчас находимся в такой момент, когда нация действительно становится, уже проанализировав все ошибки, которые были, все попытки становления белорусской нации. И если опять вот это на корню сейчас загубится, то это будет, конечно, жалко. Ці нас чакае паглыбленая інтэграцыя, ці прыехаў Лаўроў, каб ратаваць дыктатара. І што на павестцы дня? Пра расійска-беларускія дачыненні пагаворым з палітычнымі аглядальнікамі Александром Класкоўскім і Сергеем Навунчыкам. Добрый вечар, спадарства. Вітаю вас. О, я бачу, цудоўна. Мы маем на сувязі і Прагу, і Менск. Давайте звернемся спачатку да спадара Александра. З чым едзе Лаўроў? Ці ён едзе ратаваць Александра Лукашэнку, ці ўсё ж такі ён едзе яго, як пішуць расійскія меды, абразуміць, каб вёў сябе больш прыстойна? Вы ведаеце і тое, і тое. Я думаю, што будзе з аднаго боку такая традыцыйная публічная рыторыка, што, маўляў, мір, дружба, жвачка, мы заўжды падтрымліваем, так бы мовіць, легітымна абранага кіраўніка Беларусі, як яны лічаць, і мы не дапусцім, каб тут заходнія краіны улазілі ва ўнутраныя беларускія справы, вось мясіць тых, хто выходзіць на вуліцу за сумленныя выбары, гэта ўнутраныя, так бы мовіць, беларускія справы. Тут, канешне, абое-рабое, так бы мовіць, і поўны унісон. Але з іншага боку, Лаўроў, я думаю, будзе мець і такую даволі жорсткую гутарку Лукашенко тэт-а-тэт. І гэта ўжо будзе такое прывітанне ад Пуціна. У тым плане, што мы ж, маўляў, дамаўляліся у Сочы, у прыватнасці, пра тое, што будзе ўсё ж такі запушчана такая-сякая канстытуцыйная рэформа, будзе хаця б нейкае падабенства дыялогу, і ў выніку, самае галоўнае для Крамля, пачнецца транзіт улады. Вось гэтыя рэчы для Крамля прынцыповыя, а Лукашенко, відавочна, ўжо акрыяў пасля того жнівеньскага шоку і цяпер падумаў, што яшчэ не ўсё страчана. А пачынаць транзіт улады, гэта для яго азначае здацца. А ён здавацца не збіраецца. Таму гутарка, вось гэта закулісная, менавіта, я думаю, будзе такая даволі вострая. Спадару Сергей, а вось як на вашую думку, ці мы можам праводзіць паралелі паміж сённяшнім 2020 годам і годам 96-м, калі расейцы сапраўды ратавалі Александра Лукашенка ад імпічменту? Так, абсолютно я згодна. Тут абсолютные параллели паміж сённяшнім днём і тым, што адбывалася ровно 24 гады назад. Мы можем прыгадаць, што Александр Лукашенко быў нават не ў кроку, а ў палове крока да імпічмента. Былі сабраныя неабходныя подпісы, нават больш подпісаў для імпічмента было сабрана, чым трэба Верховным Советам 13 склікання. Быў адпаведны настрой Конституцыйнага суда, там просто десяткі законаў Лукашэнкам былі парушаныя. Больш за тое, нават былі адпаведныя сілавыя падраздзяленні, якія былі гатовыя быць на баку Конституцыі. Што азначае, што ў выпадку, калі б Лукашенко не падпарадкаваўся, ён быў бы арыштаваны. Але вось гэты дэсант крымлёвскі строіў Селезнёў і Чарнамырдзін на чале, які прыляцеў па заданню Ельцына, Ельцын быў хворы, ратаваць Лукашэнку, ён якраз таки Лукашэнку і ўратаваў. Тут можна, конечно, казаць, што палітычную неспеласць і нават парушэнне пэўных нормаў заканадаўства праявілі і Цехіні, які не меў ввогуле права падпісваць ніякія дакументы, як старшыня Конституцыйнага суда, ні Шарэцкі, старшыня Верховнага Савета, які не меў паўнамоцтваў садзіцца за гэты стол ад Верховнага Савета. Але галоўнае, што гэта зрабіла Москва. Москва рэальна ўратавала Лукашэнку. Вот ведаеце, я тады пісаў, вось ужо колькі, больш як 20 гадоў, што нават калі, я пісаў пра Чарнамырдзіна, нават калі Лукашенко плюне у твар Чарнамырдзіну, Чарнамырдзін вытрацца і будзе вымушаны з ім яму паціскаць руку. Я сёння скажу тое ж самае. Толькі ўжо няма Чарнамырдзіна, ёсць Пуцін, ёсць Лаўроў.
Што б Лукашенко не зрабіў? Конечно, яны будуць яго крыху, так сказать, вучыць там нейкім манерам палітэсу, але яны яго будуць падтрымліваць, таму што любы іншы кіраўнік на месцы Лукашэнкі, ён будзе значна менш, во всякім разе, прарасійскі, хто б гэта не быў, хто б нават не быў, нават цяперашні прэм'ер-міністр, які па канстытуцыі яго замяніў. Таму ім выгадна трымаць Лукашенко у такім стане паўпадвешанага, але цалкам адданага Расіі. І нарэшце я скажу, што калі б, конечно, Кремль пажадаў, то Лукашенко не было б в один дзень. Гэта магло здарыцца і тады 10-11 жніўня, калі б хтосьці з Кремля, скажем, Путин позвоніў генералам, сілавым міністрам і сказаў, што таварышы генералы, мы лічым, што в гэты момант вы павінны быць з народам, павінны быць на баку Канстытуцыі, і все, ён бы страціў падтрымку сілавікоў. Тое ж самае сёння. Але Кремль будзе трымаць Лукашенку просто адназначна, бо фактычна ён марыянетка Кремля. Спадарожнік Александр, а вось ці вы згодныя з тым, што сапраўды Александр Лукашенко гэта найлепшы варыянт для Крамля ў Беларусі? Ведаеце, тут усё не так адназначна. Сапраўды, я згодны з Сергеем у тым, што на першым плане, так бы мовіць, салідарнасць дыктатараў. І Путін, у яго першы рух, першы жэст, першае жаданне было падтрымаць, так бы мовіць, субрата, сябра, блізкага, так бы мовіць, у класавым сэнсе. Таму што аўтарытарыі, яны салідарныя ў тым, што яны баяцца гэтых каляровых, як яны кажуць, рэвалюцый. Путін у прыватнасці пераймаецца, што праз нейкі час у іх электаральная кампанія, і што гэты заразны беларускі прыклад можа перакінуцца на Расію. Таму адразу ў жніўні ён, так бы мовіць, упісаўся за Лукашенко адназначна, нават паабяцаў, калі патрэбна, і сілавікамі дапамагчы, ну і сваіх, як мы бачым, хапіла ў Лукашэнкі сілавікоў, каб тут мясіць усіх дручкамі па галовах, гэта яны спраўна робяць. Але разам з тым, глядзіце, тут фішка якая. Так, Лукашенко, ён прывязаны і раней быў да Расіі, а цяпер тым болей, калі ён спаліў масты ў дачыненнях з Захадам, і ён, магчыма, гатоў быў бы ісці на большыя саступкі ў так званай гэтай паглыбленай інтэграцыі, але цяпер ён, як модна казаць, стаў занадта таксічным партнёрам для Расіі. Таму з ім падпісваць нейкія дамовы пра тую ж паглыбленую інтэграцыю, гэта чаравата тым, што, па-першае, Захад адразу скажа, што яны не маюць ніякай моцы, а па-другое, калі рана ці позна зменіцца ўлада у Беларусі, дык новая ўлада таксама скажа, што гэта юрыдычна нікчэмныя паперкі. І увогуле гэта па вялікім рахунку адгуляная карта. У Маскве бачаць, што ніякай палітычнай перспектывы у доўгатэрміновым, нават у сярэднятэрміновым плане у Лукашэнкі няма. Таму, канешне, там думаю, што не кепска было б неяк яго пасунуць у бок, але тут вялікая загваздка для Крамля, а каго ж тады паставіць замест Лукашэнкі? Па-першае, няма такой адпаведнай фігуры, бо адразу ж быў перакрэслены варыянт кантактаў са Святланай Ціхановскай і яе камандай, яе заклеймавалі вось гэту каардынацыйную раду, як неканстытуцыйную структуру, прыпісалі Ціхановскай нейкія антырасійскія нібыта тэзісы і гэтак далей. Карацей, на ёй паставілі крыж. Хто яшчэ? Нейкія рускамірцы беларускія, гэта такія маргіналы, што на іх зусім несур'ёзна рабіць стаўку. Генералы нейкія, магчыма, Масква спрабуе на іх выйсці, але ж, разумееце, тут яшчэ ёсць другі нюанс. Наступнік нейкі Лукашэнкі, другі беларускі прэзідэнт, ён мусіць быць, так бы мовіць, выбірабельны, як кажуць палітолагі, таму што любыя наступныя выбары, яны ўсё ж такі мусяць быць болей дэмакратычныя, чым выбары пры Лукашэнку. І вось знайсці такую фігуру, якая была і адданая Маскве, і разам з тым, за якую прагаласавала большасць беларусаў, якая б падабалася Пуціну ўвогуле і была б такой лаяльнай ва ўсіх сэнсах і не глядзела б у бок Захаду, вось гэта такі рэбус для Масквы, які на гэтым этапе, напэўна, не вырашальны, і таму Масква дзейнічае проста. Пакуль што яна падтрымлівае Лукашэнку. Тут я згодны.
Шановное спадарства, давайте яшчэ раз вось вернемся да візіта Сергея Лаўрова ў Менск, які вось уже прызямліўся. І кажуць расійскія СМІ, прынамсі, што не толькі ўладу і стыль вядзення палітыкі Александра Лукашэнкі будзе абмяркоўвацца, а таксама і эканамічныя санкцыі. Маўляў, трэці санкцыйны пакет можа быць вельмі балючы не толькі для Лукашэнкі і яго алігархаў, так званых гаманцоў дыктатара, але таксама і для расейцаў, шмат якіх вядуць вельмі паспяхова бізнес у Беларусі. Вось як вы лічыце, ці сапраўды вось гэтае эканамічнае пытанне зараз можа высунуцца на адзін з першых планаў? Спадар Сергей. Ну, так, конечно, гэта можа здарыцца, тым больш, што, як мы бачым зараз на Захадзе, ну, я маю на ўвазе найперш в Европе, робіцца пэўны адносна таго, што першы транш санкцый ён не спрацаваў, я маю на ўвазе індывідуальныя санкцыі, ну, пазбавілі там Караева з'ездзіць у Парыж, у Лувр паглядзець Джаконду, да? Ён з гэтага яму не холодна, не цёпла. І усе больш, так сказать, ну, схіляюцца да таго, што мусяць быць нейкія эканамічныя санкцыі. Відаць, это будуць, конечно, не паўнамаштабныя санкцыі, SWIFT у всякім разе ясна адключана не будзе, але яны могуць быць, правільна вы сказалі, адрасныя у дачыненні да пэўных асобаў, якія падтрымліваюць, так сказать, Лукашэнку ці вядуць з ім бізнес. Не будзем забывацца на тое, што Расія ўжо амаль 6 гадоў знаходзіцца пад пакетам санкцый у сувязі з анексіяй Крыма і вайной на Донбасе. А тут яшчэ вось гэта. Але што вот самае, здаецца, важнае, што калі гаварыць пра заходнюю палітыку, што больш пачынаецца разуменне, пакуль што, конечно, такім, я б сказаў бы, ну, может быть, кволым варыянце, але ёсць разуменне, што, в прынцыпе, вось ключы ад вырашэння гэтай праблемы на гэты момант рэальна яны знаходзяцца ў Крамлі, яны знаходзяцца ў Пуціна, што Пуцін можа проста адным словам, вось я тут не ўжываю метафору, менавіта так, адным словам, ну, напрыклад, спыніць вось гэтыя катаванні абсалютна нелюдскія і ўсе гэтыя рэпрэсіі, якія, ну, па маштабе это просто пасля Сталіна. Відаць, нават і пры Сталіне некаторых, так сказаць, момантаў не было пры Сталіне, як бы это не быў рэжым, але калі прыходзілі з ператрусам, з обыскам, прад'яўлялі нейкі ордэр, а і фармальна, зараз гэтага не робяць. Дык вось Захад, сапраўды, я згодны з Александром, Захад бачыць, што тут віна Пуціна, і Пуцін мае з гэтага даволі такія іміджавыя сур'ёзныя страты. Таму, конечно, можа быць абмеркаванне эканомікі, эканамічных нейкіх момантаў, але вот ёсць адзін станоўчы такі момант у гэтай сітуацыі, што сапраўды Лукашенко на гэты час ён не цікавы Маскве як падпісант нейкага пагаднення. Вот што б ён не падпісаў, это будзе Захадам успрынята нелегітымна. І самае галоўнае, што гэта не будзе ўспрынята легітымна беларускім народам. Спадарой Александр, вось чаму, як вы лічыце, чаму Пуцін не спыніць вось гэтай страшныя падзеі, якія адбываюцца на Беларусі? Чаму ён цвёрда не паставіць умовы Александра Лукашэнку? Чаму вось гэтая сітуацыя ўсцяж трывае? Ці гэта азначае, што Александр Лукашенко проста яго не слухаецца? Ну, трошки там нейкае такое стрыманае, мяккае незадавальненне. Москва ўсё ж таки выказвала аднойчы, і Пуцін там абмовіўся на валдайскім форуме, здаецца, што калі тут нейкія перагіны з боку сілавікоў, то мо і варта пакараць тых, хто гэта дапусціў. Аднойчы і Пяскоў, прэс-сакратар Пуціна, ў падобным ключы неяк выказаўся. Але ўсё гэта вельмі так мякка, памяркоўна, і я думаю, што па вялікім рахунку, па-першае, два рэжымы, яны, у прынцыпе, рэпрэсіўныя. Што расійскі, што і беларускі. Просто Лукашэнку болей прыціснула сітуацыя, таму ён раскрыўся, так бы мовіць, ва ўсёй красе у гэтым плане. Калі б прыціснула Пуціна сітуацыя, я думаю, што расійскія сілавікі дзейнічалі б гэтаксама брутальна, гэтаксама не цырымоніліся.
Таму тут працуе, яшчэ раз я падкрэслю, такая салідарнасць дыктатараў. Па-першае, яны адзін аднаго тут разумеюць без слоў, што калі ёсць небяспека вось гэтай аўтарытарнай уладзе, то трэба душыць і не глядзець там на нейкія умоўнасці, на свае ж нават законы, тым болей на міжнародную супольнасць. А потым сапраўды Лукашенко, ведаеце, як гэта там у рускай байцы, а Васька слушает доест. Ён, як бачыце, надта не схільны ні Захад, ні нават Маскву слухаць у гэтым плане, таму што для яго галоўнае захаванне сваёй улады. І ён разумее, што ну там пахітаюць пальчыкам, але што яны зробяць? Увогуле, Лукашенко адчуў уразлівасць маскоўскай пазіцыі. Падтрымаўшы яго ад пачатку, перакрэсліўшы магчымасць дыялогу з Ціхановскай, яна загнала сябе ў пастку, бо трэба падтрымліваць і далей. Цяпер надта ціснуць на Лукашэнку азначае пахіснуць яго ўладу, то бок дзеля чаго ж тады за яго упісваліся. Таму Крэмль стаў закладнікам гэтай сваёй палітыкі, якая, дарэчы, абрынае і прарасійскія настроі. Вось гэта паказала нядаўнае даследаванне лабараторыі Вардамацкага, што зніжаецца ўзровень прарасійскіх настрояў у беларускім грамадстве, прычым прыкметна знізіўся за апошнія месяцы. То бок Масква рызыкуе яшчэ і стварыць у беларускім грамадстве такія даволі сталыя антыкрамлёўскія і антырасійскія настроі. І яна ў гэтым плане апынулася ў пэўнай пастцы, у гэтай вось каляіне, і Лукашенко цяпер гне сваю лінію. Я думаю, што нешта будзе Лаўрову абяцаць, неяк выкручвацца, але мне здаецца, што для сябе ён вырашыў, што трэба трымацца да апошняга. І все гэтыя ягоныя прамовы пра тое, што ён з аўтаматам, адзін гатовы абараняць сваю ўладу, яны не толькі Захаду, не толькі беларусам, але і Крамлю таксама адрасаваны. Дзякуй вам, шаноўнае спадарства. Як мы бачым, нягледзячы на тое, што Александр Лукашенко, падаецца, быў вельмі слабы і Крэмль мог увіць з яго вяроўкі, цяпер сітуацыя выглядае зусім не так адназначна. Дзякуй вялікі за вашыя каментары. З намі на сувязі з Менску быў Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік, а таксама з Прагі Сергей Навунчык, дэпутат Вярхоўнага Савету 12-го склікання. Дзякуй вялікі за размову. Яшчэ адзін сумесны праект Расіі і Беларусі, які яднае, прынамсі, на 60 гадоў, гэта беларуская АЭС пад Астраўцом. Рэакцыя на запуск першага энергаблоку на загад Лукашэнку беларусаў была неадназначная, а ў незалежных эколагаў і фізікаў, ядравікоў крытычную. Пра тое, якую карцінку нам паказвалі кішэнныя СМІ Лукашэнкі, сюжэт рэгіянальных навінаў ад YouTube-каналу «Эдзік і Санёк». Я, Аліна Коўшык, на гэтым з вамі развітваюся. Эфір працягне Ярослав Сцешык і Аб'ектыў. Обогатили уран, обогатим и народ. Запуск атомной электростанции вызвал настоящий фурор и ликование среди населения, построив головокружительные перспективы на светлое будущее. С такой АЭС хоть солнце гаси, без него согреемся. Не зря я люстру на 5 рожков купила. В каждой по лампе вкручу, такой Лас-Вегас будет. Аккумуляторный завод, атомная станция. Наверное, будем трансформеров производить. Теперь хоть не придется километр к колодцу за водой ходить. Или придется. Благодаря грамотному информированию населения по вопросам радиационной безопасности в обществе сформировалось правильное понимание сути вопроса. Ой, что нам эта радиация? Покрустит на зубах немного, да переварится, а энергии еще лет на 8 хватит. АЭС они испугались. Наши деды СС не боялись. Стыдно должно быть. Вот вы видите здесь радиацию? И я тоже не вижу. Есть чего бояться и без нее. До смертельной дозы излучения сейчас еще попробуй доживи. Несмотря на полную безопасность проекта, западные завистники продолжают свои безапелляционные накаты на АЭС. Ответить решил сам председатель Ноябрьского района Константин Валерьевич Жоних. Жизнь людей станет, наоборот, куда безопаснее. Дешевая электроэнергия позволит нам реализовать социальную программу «Электроошейники» в каждый дом. Благодаря электроошейникам и системе GPS нам удастся уберечь простых граждан от посещения ими небезопасных мест, особенно по воскресеньям. Что опасно, то небезопасно. Маргарита Шаленая, Алексей Понин. Региональные новости.
Добрый вечер, шановное гаспадарства, з вами Ярослав Стешык, у эфіры «Аб'ектыў». Агляд галоўных падзеяў гэтай серады. Падзеі, магчыма, не радасныя, але жыццёва важныя для роднай Беларусі. Сям'ю белсатаўцаў пасадзілі ў турму за журналістыку. Медыа просто паказваюць сапраўдную Беларусь. Сапраўдную карціну, сапраўдныя падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі. Да, можна крыўдзіцца на люстэрка, што яна паказвае праўду, але праўда ў Беларусі вот такая і не іншая. Паляванне на студэнтаў. Вось гэтыя затрыманні паказваюць адное. У студэнцкім руху няма нейкіх там умоўных куклаводаў ці там главарей і так далей. Студэнцкі рух існуе за кошт самаарганізацыі. Дзе знайсці абарону ад хатняга гвалту? Ёсць дзяржаўныя шэлтары таксама, але трапіць у гэты шэлтар даволі складана. Трапіць у гэты шэлтар можна толькі, калі будзе доказ, што быў выклік міліцыі, напрыклад, што сапраўды жанчына пацярпела. Новыя рэпрэсіі супраць незалежных журналістаў, якія асвятляюць дзеянні ўладаў на мірных дэманстрацыях. На нашых магілёўскіх калегаў, фрылансераў Аліну Скрабунову і Александра Сідарэўскага склалі новыя пратаколы за незаконны выраб прадукцыі СМІ. Падобнага адміністратыўнага артыкулу няма нідзе ў Еўропе, а белсатаўца, аналітыка і расследавальніка Ігара Ільяша выкралі з дому. Ды, як пазней выявілася, арыштавалі на 15 дзён за нібыта удзел у недазволеным масавым мерапрыемстве. Усе падрабязнасці распавядзе Анастасія Русецкая. За краты на 15 сотняў. Журналіста Белсату Ігара Ільяша абвінавацілі ва ўдзеле ў несанкцыянаванай акцыі, што адбылася 26 кастрычніка на плошчы Незалежнасці. У той дзень студэнты і пенсіянеры сабраліся каля чырвонага касцёлу на марш. Ігар Ільяш у гэты час праязджаў побач у таксоўцы. Рашэнне вынесла сумна вядомая шматлікімі працэсамі над актывістамі суддзя Виктория Шабуня. Я не согласен с постановлением суда. Считаю, что оно незаконно. Мы его, разумеется, будем обжаловать. По той причине, что там не было ни одного действительного доказательства вины Игоря Ильяша. И действительно даже тот единственный засекреченный свидетель, сотрудник Центрального РОВД, он не только сам себе противоречил, но в том числе противоречил всем письменным доказательствам в деле. В очередной раз нам не открываются новые грани того, насколько мы беззащитны все вместе. Да? То есть сегодня главным основанием, вот, на котором строилось все обвинение, что Игорь находился на площади Независимости в течение 10-12 минут. Да, в качестве доказательства был приведен биллинг его телефона. Сёння наш калега Ігар Ільяш меўся адвесці ў жодзіна рэчы для сваёй жонкі, палітзняволенай журналісткі Белсату Кацярыны Андрэевай, узятай пад варту паводле крымінальнай справы. Аднак напярэдадні вечарам яго затрымалі. Невядомыя ў цывільным адчынілі дзверы ягонай кватэры ключом. А поўначы стала вядома, што Ігара трымаюць у ізалятары на Акрэсціна. Все это навевает на вещи, которые печально. Знаете, как у ежеледца неприлично подозревать, когда вполне уверен. То есть и по умолчанию мне кажется, что это непосредственная реакция власти, властных структур, силовых органов на профессиональную деятельность журналистов. У Пінску напярэдадні знік корэспандэнт медыяпалетія Яўген Нікалаевіч. Ён пайшоў у аддзяленне крымінальнага вышуку на апытанне, пасля чаго сувязь з ім знікла. Сёння днём стала вядома, што журналіста ўтрымліваюць у ізалятары. Трэба сказаць, што ён ужо прыцягваўся да адказнасці 2 разы за гэтыя 3 месяцы. Ён быў вельмі моцна збіты ў першыя дні пратэстаў, калі ў Пінску АМАП жорстка збіваў пратэстоўцаў, і тым ліку і самога журналіста. З 9 жніўня, дня выбараў прэзідэнта, журналістаў затрымлівалі больш за 360 разоў. 62 журналісты сталіся ахвярамі гвалту, 77 прайшлі праз адміністратыўны арышт. На дадзены момант за кратамі застаюцца 12 журналістаў. 3 з іх паводле крымінальных справаў. Улады глобальна ціснуць на медыа. Магчыма, улады думаюць, што дзякуючы медыа людзі выходзяць на пратэсты, але гэта зусім не так. Медыа просто паказваюць сапраўдную Беларусь. Сапраўдную карціну, сапраўдныя падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі. Да, можна крыўдзіцца на люстэрка, што яна паказвае праўду, але праўда ў Беларусі вот такая і не іншая.
Ціск на прэсу бессэнсоўны, упэўнены адмысловец, бо нягледзячы на застрашванне, журналісты працягнуць асвятляць падзеі. А схаваць праўду ад людзей у век інфармацыйных тэхналогіяў немагчыма. Анастасія Русецкая, Белсат. Бойцы АМАПу абараняюць свой гонар і годнасць у судах. Сёння ў Менску распачаліся адразу два працэсы, дзе ўдзельнікі і камандзіры жорсткага разгону мірных дэманстрацыяў скардзіліся на маральныя страты з-за надпісаў на сценах і публікацыяў у незалежных медыях. Людзі ў пагонах Балаба і Бекіш патрабуюць грошай. Тэму працягне Ігор Станкевич. А что было написано на бумаге? Балаба убийца. Понятно, для чего? Показать. На відэа студэнта, якіх затрымалі 28 верасня. На руках хлопцов кайданки. Просто так решили выразить свое мнение. Оно мне обидно и не соответствует действительности. А вы в курсе, что будете по закону нести ответственность? Один з хлопцов прызнае, што пісаў абразлівыя надпісы на доме, дзе жыве камандзір АМАПу Зміцер Балаба. Просіць прабачэння і раскаиваецца. У фрунзенскім РУ з хлопцоў змусілі прызнацца ў супрацьдзеянні міліцыі падчас затрымання і арыштавалі на 15 сотняў. 4 дні маладзёны правялі ў карцары. И они просто надавили на нас и сказали, вот признавайте, что вы оказывали сопротивление. Там убегали, упирались ногами, кричали и угрожали то, что иначе уголовное дело и на вас заведем. Но оно и так было заведено. Сёння Фрунзенскі раённы суд пачаў разглядаць крымінальную справу супраць 19-гадовага Іллі за паклёп і абразу ў дачыненні да камандзіра Менскага АМАП. Пракурор запрасіў для студэнта 1 год і 6 месяцаў абмежавання волі. Сам Балаба ацаніў маральныя страты на 1000 рублёў. Гэтыя грошы суддзя сказала прысуднаму пералічыць яшчэ сёння. Прысуд маюць агучыць заўтра. Честно, вообще даже не понимаю, что сейчас происходит и как вот эту вот ситуацию понимать. Будете примиряться или нет? Вам же может быть предложить... Мои исковые требования указаны. Нет, так а может быть вы все-таки пойдете на мировую? А гэта другі супрацоўнік АМАП, Андрэй Бекіш. Ён лічыць, што газета «Наша Ніва» распаўсюдзіла звесткі, якія ганьбяць яго гонар, годнасць і дзелавую рэпутацыю. У ліпені з'явілася відэа, дзе відаць, як ён жорстка затрымлівае дэманстрантаў. Бекіш кажа, што гэта няпраўда і патрабуе 3000 рублёў за маральныя перажыванні. Я думаю, что это просто вот такі крыжовы поход кіраўніцтва міліцыі супраць незалежных СМІ, супраць усіх тых ачагоў неспакою, супраць грамадзян, якія там хтосьці не стрымаўся, штосьці напісаў, хтосьці. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» з пачатку выбарчай кампаніі супраць удзельнікаў мірных пратэстаў узбуджана каля 1000 крымінальных справаў. 143 чалавекі прызнаныя палітзняволенымі. Пацярпелыя ад збіцця і катаванняў з боку сілавікоў, у тым ліку АМАП, скіравалі ў следчы камітэт і пракуратуру больш за 2000 скаргаў. Аднак ніводная крымінальная справа не ўзбуджаная. Ігор Станкевич, Белсат. А ў Віцебску сёння судзілі пенсіянерку Тамару Ільіну. 2 тыдні таму жанчына прынесла кветкі да мемарыялу «Боль», каб ушанаваць памяць забітага Рамана Бандарэнкі. Назаўтра спадарыню Тамару затрымалі, склалі пратакол за ўдзел у недазволеным пікеце і адпусцілі бліжэй да поўначы. Это же памятник называется «Боль». Пришли со своей болью. Что в этом преступного? Получается, что как бы нас, вот кого судят за этот памятник, это судят за наши души, наши судят, наши эмоции судят, уже не нас. Падтрымаць Тамару Ільіну прыйшлі 20 чалавек, але ў залю дапусцілі 4 з прычыны пандэміі каронавіруса. Суддзя Вераніка Барысава вынесла папярэджанне за тое, што тады Тамара Ільіна нібыта была ў групе людзей, якія скандавалі лозунгі і, паводле суддзі, нават паказвалі нецэнзурныя жэсты. Спадарыня Тамара не аспрэчвала, што падышла да помніку і на эмоцыях прамаўляла перад людзьмі, але сваёй віны не прызнала. Апроч дзясяткаў тысяч адміністратыўных справаў памнажаюцца і справы крымінальныя. На сёння ў Беларусі 143 палітычныя вязні і прынамсі 18 студэнтаў застаюцца пад крымінальным пераследам з палітычнай афарбоўкай. З іх 17 цяпер за кратамі. Наста Каханович. В камере она, независимо от ситуации, видимо, хочет хорошо выглядеть. Вот, поэтому у нас большая часть это косметика.
Ульяна ды Паліна збіраюць перадачу сваёй сястры Марыі Калейнік у менскі следчы ізалятар. Дзяўчына ўжо другі тыдзень за кратамі. Яе затрымалі на вуліцы і ў той жа дзень прыйшлі да яе домоў з ператрусам. Пошли сразу к Маше в комнату, начали, все обыскивать, да. Вот. Взяли все содержимое из ее компьютера, флешки и так далее. Марыя вучылася ў акадэміі мастацтва, брала ўдзел у студэнцкіх акцыях пратэсту. Дзяўчына вывучае дызайн і амаль увесь вольны час прысвячала гэтаму. Сёстры кажуць, што Марыя ні аб чым не шкадуе і трымаецца бадзёра. Покушала она пшенку. Собственно, это все, что мы знаем из ее рациона. Вот. Но я так понимаю, что им не разрешают много чего писать, и про условия в том числе. У адзін дзень з Марыяй затрымалі яшчэ 9 студэнтаў. Сярод іх і Ілля Трахтенберг з механіка-матэматычнага факультэту БДУ. Да хлопца таксама прыйшлі дадому і зладзілі ператрус. Изъяли смартфон, изъяли ноутбук, там все запаковали, переписали. Вот. Все остальное, по сути, не интересовало. То есть интересовала именно непосредственно оргтехника. Вот. Сказали, что надо просто уточнить какие-то вопросы. Вот. Очень так это заботливо напомнили, чтобы он не забыл взять какой-то пакет, чтобы ноутбук потом положить обратно, когда обратно поедет. Але назад сын так і не вярнуўся. На наступны дзень бацьку паведамілі, што Ілля застаецца на 2 месяцы пад вартаю. Хлопец вучыўся на другім курсе універсітэту, атрымліваў падвышаную стыпендыю, гуляў інтэлектуальную гульню «Што, дзе, калі». Таксама Ілля піша музыку і цікавіцца архітэктураю. Аднак адпаведныя кнігі для яго ў ізалятары пакуль не прымаюць. Чувствую себя хорошо, что тут все немного по-другому, но я освоился. В камере тут уже больше человек, чем в КГБ. Вот. Пишет, что нет лимитного количества передач. Ілля Трахтенберг – адзіны вядомы студэнт, якога адлічылі з БДУ. Тым часам з іншых універсітэтаў з пачатку навучальнага года маладзёнаў адлічалі актыўна. Агулам, прынамсі, 138 асобаў змусілі забраць дакументы з універсітэтаў за грамадзянскую пазіцыю. Лідаруе паводле колькасці адлічэнняў БНТУ, адтуль выгналі больш за 200 студэнтаў. 20 студэнтаў страцілі месца навучання ў медычным універсітэце, 14 у лінгвістычным. Крымінальны пераслед зазналі 18 студэнтаў ці сябраў студэнцкіх арганізацыяў, 17 з іх застаюцца за кратамі. Яшчэ прынамсі 90 студэнтам быў прысуджаны адміністратыўны арышт. Вось гэтыя затрыманні паказваюць адное. У студэнцкім руху няма нейкіх там умоўных куклаводаў ці там главарей і так далее. Студэнцкі рух існуе за кошт самаарганізацыі. Вось, вы забіраеце аднаго чалавека, на яго месца прыходзіць яшчэ 3. Таксама Дар'я заўважае, затрыманні адбываюцца незалежна ад ступені пратэставасці універсітэту. І нават у адным з самых непратэставых сталічным педагагічным універсітэце ўсё адно затрымлівалі студэнтаў. Наста Каханович, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Сёння міжнародны дзень барацьбы за ліквідацыю гвалту ў адносінах жанчын. Паводле звестак Сусветнай арганізацыі здароўя, кожная 3-я жанчына ў свеце хоць раз за жыццё зазнала гвалт у сям'і. І Беларусь тут не выключэнне. Алёна Дубовик. Это было уже, наверное, часов 8 вечера. Я позвонила подруге, объяснила ситуацию, она пошла меня встречать. Крысціна сышла з бацькоўскага дома пасля чарговага выпадку гвалту, сведкай якога яна была з дзяцінства, айчым збіваў маці. А потым дзяўчына і сама стала ахвярай, і яе цяжарную збіваў муж. И он меня просто берет головой об кровать. Уже живот начал расти. Вот. Опять же таки дал ему потом шанс, все, помирились. Але муж працягваў збіваць. Выратаванне Крысціна знайшла ў прыстанку грамадскага аб'яднання «Радзіслава», дзе надаюць дапамогу пацярпелым ад хатняга гвалту. Менавіта там дзяўчына ўпершыню адчула сябе ў бяспецы. Государство на данный момент мне ничем не помогло. «Радзіслава» – недзяржаўная некамерцыйная арганізацыя, у шэлтары якой адначасова могуць заставацца 30 чалавек. Ёсць дзяржаўныя шэлтары таксама, але трапіць у гэты шэлтар даволі складана. Трапіць у гэты шэлтар можна толькі, калі будзе доказ, што быў выклік міліцыі, напрыклад, што сапраўды жанчына пацярпела. Там збіраецца адпаведная камісія, і далей яны вырашаюць лёс жанчыны. Там яшчэ тэрмін знаходжання жанчыны абмежаваны. Я не памятаю колькі, але у нас можна ўсё роўна жыць даўжэй.
Рэальная колькасць беларусак, пацярпелых ад хатняга гвалту, невядомая, бо жанчыны часта маўчаць пра недапушчальнае абыходжанне. Афіцыйная ж статыстыка кажа, штодня ў міліцыю паступае каля 300 паведамленняў пра выпадкі хатняга гвалту. Кожная другая з пацярпелых цярпіць ад мужа, кожная пятая ад сваіх дзяцей. Сярод агрэсараў таксама сексуальныя партнёры і былыя сужэнцы. Для такіх жанчын ужо 8 гадоў працуе агульнанацыянальная гарачая лінія. На линию позвонило 15 тысяч человек. Если говорить о профиле абонентов нашей горячей линии, то в подавляющем большинстве случаев это женщины, 94% составляют обращений от женщин. Женщины в возрасте 27-40 лет, половина из них проживает в Минске или Минской области. Паводле эксперткі, стаўленне грамадства да хатняга гвалту змянілася. Раней жанчына нават удар, які пакідаў гематомы, часта не ўспрымала як гвалт. После 8 лет работы горячей линии нашей мы понимаем, что очень часто женщины, которые обращаются на линию, они говорят, они идентифицируют себя как пострадавших от домашнего насилия, они говорят о том, что они подвергаются физическому насилию, они обладают, наверное, лучшей или более высоким уровнем психологической культуры. Пасля працы з псіхолагам больш не дапусціць у сваім жыцці выпадкаў гвалту мае намер і Крысціна. Если что, на всякий случай есть звонок в милицию. Милиция у нас быстро реагирует тут. Поэтому, что соседи на помощь. Двери у нас двойные, слава богу. Але закон аб перадухіленні хатняга гвалту ў Беларусі не прыняты дагэтуль. І нават зварот у міліцыю не абяцае абароны, а часцей за ўсё заканчваецца для гвалтаўніка проста штрафам. Алена Дубовік, Белсат. А мы вяртаемся да тэмы палітычных рэпрэсіяў. І вось яшчэ адно звальненне дырэктара тэатру. На гэты раз кіраўніка Магілёўскага абласнога драматычнага тэатру Андрэй Новікаў кіраваў установою 20 гадоў. Мы были предчувствовали, что директор возьмет эту всю, скажем, негативную агрессию на себя и покинет этот пост. Сказать, что мы были ошарашены, наверное, ничем не сказать, потому что вчера, когда было собрание, было много слез, было много какой-то и грусти. Андрей Федорович адмовіўся прынцыпова просто па-чалавечу, згодна сваім сумленнем, звальняць людзей за іх погляды, як яго патрабавалі. Такіх людзей у тэатры некалькі, не толькі я, да іх і шмат тых, хто хадзіў на пратэсты, тых, хто якім-то іншым чынам выказваў свае погляды. Афіцыйна звальненне абгрунтавалі артыкулам 259 працоўнага кодексу, паводле якога кантракт з кіраўніком арганізацыі могуць разарваць датэрмінова. Хоць яшчэ ў верасні Андрэй Новікаў падпісаў дамову на 5 гадоў. Пару месяцаў таму Олег Стельмашонак, начальнік управлення культуры Магілёўскага аблвыканкаму, абяцаў не чапаць акторскія труппы за выказванне поглядаў. 86 працаўнікоў тэатру падпісалі зварот да аблвыканкаму, каб дырэктара вярнулі. Некаторыя з іх плануюць звольніцца на знак салідарнасці. З Беларусі спецыялістаў выціскаюць, а побач запрашаюць. Застаўся толькі тыдзень, і беларусы, што ўцяклі ад палітычных рэпрэсіяў і атрымалі гуманітарную візу, змогуць працаваць у Польшчы. Дазвол на працу ўсё роўна будзе патрэбны, але рыхтуюцца дадатковыя папраўкі ў заканадаўства, каб абысціся нават без яго. Працаўладкаванне спросцяць і для лекараў, ды айцішнікаў. Діяна Радкевіч. Былы міліцыянт Уладзімір Жыгар прыехаў у Варшаву ў пачатку кастрычніка праз пагрозу затрымання. Перад гэтым мужчына тэрмінова выехаў з Беларусі ў Кіеў, дзе і зрабіў гуманітарную візу. В целом это было очень достаточно легко, потому что Польша достаточно лояльно относится к белорусам, и каких-либо проблем с оформлением визы не было. То есть это было и по времени быстро, и фактически нам ничего не стоило. З 1 снежня пасля зменаў у законе аб замежніках беларусы з гуманітарную візу змогуць атрымаць дазвол на працу і афіцыйна зарабляць у Польшы. Гуманитарная виза – это такой вид национальной визы, которая может быть выдана сроком до года. Ее может получить практически каждый белорус, который чувствует преследование
либо же угрозы на территории Беларуси. Каб атрымаць гуманітарную візу, трэба звярнуцца ў польскае консульства са страхоўкай і заяву з абгрунтаваннем небяспекі. Тыя, каму трэба тэрмінова з'ехаць з краіны, як і наш герой, прыходзяць у польскае консульства ва Ўкраіне ці Літве. Падчас пратэсту беларусы выходзяць на вуліцы сваіх гарадоў, але некаторым давялося змяніць іх на вуліцы польскіх. З пачатку восені больш за 10 тысяч беларусаў з'ехала ў Польшу. Польша ахвотна прымае новых уцекачоў, бо гэта і новыя працоўныя кадры. Асабліва краіне цяпер не стае дактароў праз пандэмію. Вялікае зацікаўленне і ў IT-адмыслоўцах. Ситуация на рынку працы, которую dzisiaj... Ситуация на рынку працы показывает, что Польшчы патрэбна, каб як мага больше работников з усходу, у тым ліку з Беларусі, могли працаваць і таким чынам мець дачыненне да росту валавага унутранага прадукту, да росту польскай эканомікі. Дадаткова новаўвядзенне рыхтуе Міністэрства працы. Дзякуючы ім медыкі, айцішнікі ды ўсе, хто мае гуманітарную візу, змогуць без дазволу уладкоўвацца на працу. Калі папраўкі набудуць моц, афіцыйна пакуль не паведамляецца. Brak możliwości podejmowania zatrudnienia. Адсутнасць магчымасці працаўладкавацца ізалюе такіх людзей і прымушае іх жыць у розных цэнтрах. Але мы імкнемся не да гэтага. Гаворка пра тое, каб мы маглі як мага больш інтэгравацца. Першая адукацыя Владзіміра – аператар станкоў з праграмным кіраваннем. Калісьці мужчына працаваў на машинабудаўнічым прадпрыемстве. Здесь интересно, здесь много разных предприятий, новое оборудование и высокая оплата труда. Але Владзімір дадае, што хацеў бы вярнуцца ў Беларусь. Конечно же, скучаешь по близким, которые там остались. И ужасно, страшно смотреть на то, что сейчас там происходит. Потому что ты не можешь ничего сделать, находясь здесь. Ну, можешь сделать, но, конечно, хочется находиться там со всеми. Владзімір звольніўся ў пачатку чэрвеня, пасля быў валанцёрам у камандзе Святланы Ціханаўскай. Цяпер у Польшы мужчына бярэ ўдзел у ініцыятыве «Байпол», якая дапамагае былым міліцыянтам. Діяна Радкевіч, Белсад. Гэта ўсё у аб'ектыве, але наперадзе размова Мацкевіча пра тое, калі на вуліцу масава выйдуць рабочыя і ці дойдзе да галодных бунтаў. З вами быў Ярослав Стешык. Сустрэнемся заўтра у той самы час.